Прывітанне ўсім, гэта Алексей Сапрыкін, год на Ньюс, шоу, якое вы маглі паглядзець на БТ, але там няма каму яго рабіць. У гэтым выпуску вас чакае зніклыя подпісы, як і дзе іх шукаць. Кампрамат на дыпламата, ці ёсць доказы супрацьпраўнай дзейнасці Цапкалы. Справа Бабарыкі, у чым абвінавачваецца былы банкір. І зноў псіхоз, які тюнінг аўто не трэба рабіць у Беларусі. Жарсці вакол нашай нівы. Разбіраемся, што да чаго. Культ-пратэст. Супраць чаго бунтуюць работнікі культуры. Дзень незалежнасці ад залежнасці. Ад чаго ўсё ж такі Беларусь стала незалежнай і як краіна святкуе 2 і 3 ліпеня. Новы тыдзень, новы флешмоб. У сетках шукаюць зніклыя подпісы за вылучэнне кандыдатаў Валерыя Цапкалы і Віктора Бабарыкі. Это была моя подпись. Это была подпись моего соседа. Это была ваша подпись и подпись ваших друзей. Я вось ні за каго не падпісваюся, таму мой подпіс не скралі. Сістэма падліку подпісаў працуе так. Выбарчая камісія робіць выпадковую выбарку, і калі з яе двойчы прызнаюцца несапраўднымі больш за 15% подпісаў, несапраўднымі лічацца ўсе подпісы, здадзеныя ў гэтым раёне. Такім чынам, дзесяткі тысяч подпісаў за Цапкалу і Бабарыку прызналі несапраўднымі, а Валер увогуле выбыў з выбарчай гонкі. У гонцы застаюцца 6 кандыдатаў. Віктор Бабарыка, Андрей Дмітраеў, Ганна Канапацкая, Светлана Тихановская, Сергей Чэрычань і іранічна, што ў чалавека, імя якога мы не называем у нашай праграме, не залічылі адсотак, які звычайна пішуць на табакерках. А вось у іншых кандыдатаў, Ганны Канапацкай і Сергея Чэрычаня, ЦВК наадварот знайшлі больш подпісаў, чым яны здалі. Так, хвіліначку, павінна быць тлумачэнне. Вось як гэта пракаментавала Лідія Ярмошына. Гэта яшчэ адзін доказ таго, што некаторыя прэтэндэнты наогул не кантралююць дзейнасць сваіх ініцыятыўных групаў. Логіка. Дык хто не умее лічыць і чаму нельга пракантраляваць свой подпіс самому? Вопросики лезут как червячки. Значит, смотри, вот тебе подписи. Обзванивай. Только помни, нужно было, чтобы было как надо. На. Действительно. Так. Вы связались от голосовой скрытии абонента. Действительно. Алло. Добрый день. Это вас беспокоит из ЦИКа. Откуда? Из цирка? Не, из ЦИКа. Вы вот скажите, мы проверяем подписи и хотел у вас спросить, ставили вы подпись ли за Цапкалу? Нет. За Кого? Нет. Ни за кого я ставила. Спасибо, до свидания, всего хорошего. Подождите, за Цапкала и Бабарыка. Ставили? И как? Куда? Турэцкі бізнесмен, хабары і прастытуткі. Гэта не сінопсіс новага серыялу, а кароткі змест праверкі супрацьпраўнай дзейнасці Валерыя Цапкалы. Па словах Седата Ихдиджи, амаль 10 год таму Цапкала ўзяў яго хабару памеры $1 мільёна і прастытутак, але абяцаных праектаў на $700 мільёнаў не даў. За будаўніцтва дома не заплаціў. Цікава, што заява з'явілася толькі тады, калі Цапкала пайшоў у прэзідэнты. Совпадение? Не думаю. Цапкала кажа, што это поўная лухта. Турэцкі бізнесмен, што ў яго ёсць усе дакументы. Ідзі хутчэй да мяне. Хвіліначку. Падпішам дамову пра аказанне паслуг. Подпісы тут і тут. Добра. Один экземплярчик у мяне, один у цябе. Чек выписывать? Нет. Колькасць пацверджаных подпісаў за Віктора Бабарыку пакуль дазваляе яму заставацца ў прэзідэнцкай гонцы. Але стаў вядомы спіс крымінальных справаў, па якіх яго абвінавачваюць. Адмыванне грошай, ухіленне ад сплаты падаткаў і давання хабару.
Такі набор пагражае працяглым тэрмінам зняволення ў калоніі. А пакуль ідзе следства, з дэпазітных ячэек Белгазпромбанка знікаюць грошы і іншыя каштоўнасці. Значит, следствие велось, и мы, вот, значит, по нашей, так сказать, старой доброй традиции, вот, в четверг, ну, по расписанию, короче, приехали на объект. Вот. Но не в поисках там этой тайной комнаты или там каких-то, ну, вы же могли подумать, что мы там того, а мы приехали, чтобы что, знаете, а? Да не деньги, не ценные бумаги, мы приехали просто, ну, убраться, ну, за собой убрать, ну, мусор там остался с прошлого раза. Ведется следствие. Сталічны кіроўца хацеў падтрымаць іншых, але быў аштрафаваны на 2 базавыя за налепкі пагоня і псіхоз на сваім аўто. І на 10 базавых за непадпарадкаванне супрацоўнікам міліцыі. Нібы адмаўляўся праехаць за ДАІ ў пастарунак, але ён проста чакаў сваю дзяўчыну з дзіцём. У прыбіральню хадзілі. У выніку аўтамабіль на штрафстаянцы, а хлопца затрымалі на суткі і не далі патэлефанаваць адвакату. Майор Сизов, ваши документики. Ну что, психоз? Какой психоз? Ну как это не? Вот же у вас же тут психоз. Где? Ну вот тут же у вас психоз. Где? Ну какой психоз? Ну как это не мам? Вот же психоз! У вас психоз? Ну кого у нас? У вас психоз! Где? Я здоровый, совершенно здоров. Это у вас может психоз? Жарсці вакол газеты «Наша Ніва» працягваюцца. Нагадаем, 25 чэрвеня газета згубіла домен nn.by, перайшла на новы домен нашаніва.by, 30 чэрвеня ім вярнулі домен nn, але вечарам таго ж дня забралі. Не ведаю, ці самі яго не страцілі, ці нейкія цёмныя сілы ўмяшаліся, але я хачу звярнуцца да аднаго з былых рэдактароў газеты. Янка Купала, мы ўсё пра***лі! А зараз да навін у сферы культуры. На мінулым тыдні селебрыці, вядучыя і блогеры не стрымлівалі сябе ў выказваннях датычных брутальных затрыманняў. Пра гэта мы казалі ў першым выпуску. На гэтым жа тыдні іх чакалі звальненні і пагрозы. Стабільнасць. Спартыўную рубрыку «Мелетины Станюты» на АНТ закрылі без тлумачэння прычынаў. Стваральніца фейсбук-суполкі «Хватит бояться» Татьяна Мартынова з'ехала ва Ўкраіну, баючыся, што яе затрымаюць. А спартоўцам забаранілі абмяркоўваць палітыку з недзяржаўнымі СМІ. Свае думкі пакіньце пры сабе, іначай будуць наступствы. Але не гледзячы ні на што, беларускія творцы абвясцілі культ пратэст. У своеасаблівым маніфесце яны пратэстуюць супраць гвалту і беззаконня, а таксама супраць забаронаў і цэнзуры ў культуры. Месіі, работнікі культуры пратэстуюць нарэшце! Таксама сябры культ пратэсту адмаўляецца усяляк удзельнічаць у дзяржаўных мерапрыемствах. Але на кожны пратэст ёсць свая згода. І зноў сёстры Груздзевы, якія, дарэчы, выступалі на дні вышыванкі, які БРСМ фактычна скраў у арт-сядзібы і Сімбальбай, даволі жорстка выказаліся. У тым ліку і наконт вышэй названай крамы. Пост, дарэчы, напісаны ў лепшых традыцыях прапаганды. Але давайте лепш паглядзім, што прапануюць браты Мухоморовы. Мы братья Мухоморовы, Кирилл и Эдик. Вот, и мы, короче, хотим ответственно заявить. Да, мы ответственно, решительно заявляем. Да, никакие кукловоды там нами не управляют, а наше решение личное. Вот, и мы очень рады теперь появившейся возможности. Да, очень рады вообще, безумно. Да, возможности выступать там на всяких государственных праздниках. Да, вот. Мы теперь хедлайнеры везде. Вообще на 3 июля, да, по всей стране объездили. Да, мы вообще устали, жуть. Да, мы очень сильно утомились вообще. Вот, и поэтому мы хотим объявить инициативу «Арт-сгода». И если ты творческий человек, и у тебя нет выступлений, тебе к нам. Подожди, эти же набегут из культ протеста. Да не налетят они все там уже за границей. Ну, я тоже хочу за границей. Куда за границей? Пошли. Сегодня у нас еще работа в парке, в костюме шаурмы стоять. А как же славянский базар? Пошли.
На дзяржаўным дні вышыванкі было менш людзей, чым стаяла ў чэргах у краму Сымбальбай. Паглядзіце, як гэта было. Ці то БРСМаўцы рыхтаваліся да 3 ліпеня, ці то мо яны не патрыёты. І нават запрашэнне кіраўніка аднаго з камітэтаў БРСМ да пакупнікоў зачыненай крамы не прынесла свой плён. Мне падаецца, ці гэта сапраўды вяршыня нахабства. Згодны, хто мы такія, каб кагосьці асуджаць? Лепей давайте поглядим на стрим с места подею. Всем привет, это стрим Радио Неволя. Радио Неволя, вы нас не слышите, поэтому мы вам все расскажем. И сегодня мы на дне вышиванки. Тут очень классно. Пустые фудкорты, пустые сувенирные магазины. На сцене очень пусто, поэтому можно абсолютно спокойно стоять и ничего не бояться. Давайте же поговорим с кем-нибудь из этого чудесного празднества. Можно вас? Наверное, пошла слушать свои любимые группы. О, может быть, вас, да? Скажите. Давайте поговорим, давайте, я вас слухаю, коли ласка, можем погутарить. Так, а ну, чё пришел? И ну-ка вали отсюда, давай, вали, чтоб я тебя не видел отсюда. Вали отсюда, приперся он тут. Провокатор, блядь, вали нахуй. Зрэшты, і 3 ліпеня прайшло не зусім шматлюдна. У сетках з'явілася багата відэо з розных гарадоў Беларусі. Без каментароў. Гэта і зразумела. 3 ліпеня 44-го году быў вызвалены Менск, а Беларусь стала незалежнай толькі 25 жніўня 1991 года. Хаця і тут няма згоды. Хтосьці за 25 сакавіка, хтосьці за 27 ліпеня. Пішыце ў каментах, калі вы святкуеце Дзень незалежнасці. У сетках 3 ліпеня назвалі парадам палонных бюджэтнікаў. Хуценька прайшліся, хуценька ўсклалі кветкі, хуценька разышліся. Шкада, што сёлета унітазы не ездзілі. Сумненька. Дарэчы, метро, якое абяцалі адкрыць да 3 ліпеня, зрабіць не паспелі. Затое адкрылі новы фонтан на Свіслачы. Спадзяюся, што хоць там вода была чистая. Всем привет, это Радио Неволя. Радио Неволя, вы нас не видите, поэтому мы вам все расскажем. И сегодня мы на Дне независимости. Тут очень круто. Пустые фудкорты, пустые сувенирные лавки, пустая сцена, где выступают самые лучшие коллективы и артисты белорусской эстрады. Ну что ж, я сейчас пойду в самую гущу событий. Мы в новом фонтане! Тут очень круто! Спасибо всем, что делают такой классный фонтан! Служил? А ну с фонтана вылез, быстро, я сказал, быстро! Нет, дорогие друзья, мы заканчиваем нашу прямую трансляцию. Всем спасибо, пока! На гэтым усё. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце падабайкі, выказвайцеся ў каментарах і падпісвайцеся на наш канал. Да сустрэчы праз тыдзень. Магчыма.